Валентина, учениця 10 класу Липинської середньої школи Осиповицького району. Владимир Дубовка. А кольки б день не вандровал. А кольки б день не вандровал, хоть добре всюди і пригожа, мяне тягнула до постау. Хотелося побыть лядоуже. У Айчине много городов и вёсок незлічоны шэраг. А ўсё ж адсюль я ў свет пайшоў, і тут ён гэты самы бераг. Матуля тут сваёй рукой мне на кашулі пралакужылі. Закрыта ўсё сырой зямлёй, і аб сынах яна не тужыць. На гэтай, на сырой зямлі расло і спела тое збожжа, з якога самі мы раслі, для працы упартай, пераможнай. На гэтай роднай мне зямлі бывала гора больш, чым снится. Цераз яе не раз ішлі праклятых войнаў калясніцы. Заразам раз цяжэй. Цяжэй яна здрыгалася ад болю. Але ж прыйшла для ўсіх людзей. Шчаслівая настала доля. Спаткаўся з роднаю зямлёй, жадаю шчырым сэрцам роднай, каб больш не знацца нам з вайной, каб больш не знаць вайны ніводнай.